Добрый дзень, паважаныя сябры. Сёння я хачу вам пачытаць казку прыгожай беларускай пісьменніцы Надзеі Ясмінска. І называецца гэта казка «Ася Дзьмухавец у краіне вясны». Жыла-была на свеце дзяўчынка. Звалі яе Ася Дзьмухавец. Такую пацешную мянушку ёй далі таму, што яе рудыя валасы адлівалі на сонцы яркім золатам, а на тварыку красавалася мноства вяснянак. Ася была прыгожанькая і смешная. Бацькі яе вельмі любілі, а суседзі неадменна частавалі цукеркай ці яблыкам, і з сяброўкамі яна таксама ладзіла. Толькі вось, калі дзеці распачыналі гульню, Асе заўсёды даставалася роля то вавёрачкі, то ліскі, то служкі якой. А ў глыбіні душы яна так марыла стаць прынцэсай. «Не-не-не», — наперабой казалі сяброўкі, «якая з цябе прынцэса? У прынцэс не бывае вяснянак». Ася вельмі крыўдзілася. І аднойчы, перад сном, яна падышла да люстэрка, паглядзела на свой тварык і ўздыхнула. «Брыдкія, брыдкія вяснянкі, вы толькі ўсё псуяце». Паўздыхала яшчэ трошкі і пайшла спаць. І не адчула ў сне, як залацістыя кропкі на яе твары заварушыліся. А потым, як малюсенькія сонечныя зайчыкі, вылецелі ў прыадчыненае вакно. Наступным днём дзяўчынка прачнулася, зірнула ў люстэрка і самлела. Яе вяснянкі кудысьці зніклі. Як жа яна ўзрадавалася! Ледзь паснедаўшы, Ася пабегла ў двор, дзе ёй адразу далі ролю прынцэсы. Але з той пары нешта змянілася. Асю перасталі называць дзьмухаўцом. Ніхто ўжо не казаў, якая яна міленькая, да чаго ж прыгожанькая. Проста пекнае дзіця і ўсё. У гульнях яна заўсёды стала прынцэсай. Але выявілася, што гэта роля такая нудная. Дзяўчынцы зноў захацелася пагарэзіць у вобразе вавёрачкі. Але сяброўкі казалі ёй: «Што за вавёрка з такім бледным тварам?» А ў люстэрка на Асю глядзеў хтосьці чужы і незнаёмы. І раптам яна зразумела, што больш за ўсё на свеце яна хоча вярнуць свае вяснянкі. Ася вырашыла падзяліцца сваёй бядой з бабуляй. У яе была цудоўная бабуля, добрая, ласкавая, з бялюткімі валасамі, якая ўвесь час нешта вязала. Тая ўважліва выслухала ўнучку і з усмешкай сказала: «Так, пагарачылася ты, моя даражэнькая, але ўсё ж можна выправіць. Слова вяснянкі ад вясны, ці не так? Значыць, яны ўцяклі ў краіну вясны». «А як жа мне трапіць у гэту краіну?» – спытала Ася. «А ты проста падумай аб ёй перад сном. Твае жаданні – вось найлепшы квіток у чараўніцтва». Дзяўчынка так і зрабіла. Як толькі яна заснула, то адразу ж апынулася ў краіне вясны. Там рунела маладая траўка, квітнелі яблыні і вішні, паўсюль раслі дзьмухаўцы. На памытым дожджыкам небе сяла вясёлка. Тут было так радасна і добра, таму што панавала бясконцая вясна. На палянцы сядзела незнаёмка, трошкі старэйшая за Асю, у зялёным сарафанчыку, з доўгімі светлымі валасамі і ўся ў вяснянках. Ім былі абсыпаны не толькі яе шчокі, але і шыя, плечы, рукі. Незнаёмка гуляла з двумя зайчаняткамі. Калі яна заўважыла госцю, на яе вуснах з'явілася сонечная усмешка. «Вітаю, мяне завуць Юна. Я прынцэса гэтага краю.
сказала дзяўчо і нахіліла галаву, каб паказаць маленькую карону ў валасах. А я, пачала Кася. Ведаю, ведаю, ты Ася Дзьмухавец. Дакладней была дзьмухаўцом. Але потым ты пакрыўдзіла свае вяснянкі, і яны ўцяклі. Што прывяло цябе ў маю краіну, дзяўчынка? Прынцэса Юна, апусціўшы вочы, прашаптала Ася. Я вельмі шкадую, што гэтак зрабіла. Толькі цяпер я зразумела, што люблю мае вяснянкі. Мне хочацца забраць іх назад, калі гэта магчыма. Прынцэса уздыхнула. Калі ты нарадзілася, я ўзнагародзіла цябе такімі скарбамі, рудымі валасамі, залацістымі вяснянкамі і сонечнай усмешкай, каб тваё сэрца ніколі не пакідала вясна. А ты не ацаніла. Але хаця б зразумела сваю памылку. Папрасі прабачэння ў вяснянак. Можа, яны вернуцца. Дзяўчынка кіўнула і звярнулася кудысьці ў неба, туды, дзе свяціла сонейка. Мілыя вяснянкі, прабачце мяне. Калі вы вернецеся, я буду вас вельмі любіць і больш ніколі не скажу крыўднага слова. І адразу ж, ні адтуль, ні адсюль, у паветры закружляў россып маленькіх зорак. Ася скакала ад радасці, а Юна залілася звонкім смехам. Раніцай, ледзь прачнуўшыся, Ася Дзьмухавец усхапілася з ложка, басанож памчалася да люстэрка і усміхнулася свайму адлюстраванню. Ёй здалося, што кожная вяснянка на лбе, носе і на шчочках усміхнулася ў адказ. Мараль гэтай казкі такая, сябры мае. Захоўвай тое, што ў цябе ёсць, нават калі гэта штосьці маленькае і амаль незаўважанае. Дзякуй за ўвагу.